Сёння, 22 чэрвеня, ва ўсіх краінах былога Савецкага Саюза узгадваюць падзеі 1941 года. Да Дня памяці і смутку былі прымеркаваны падзеі, што прайшлі ў абласным цэнтры. Так, усе, хто знаходзіўся учора на Брэсцкім Арбаце, а гэта тысячы гараджан і гасцей, атрымалі унікальную магчымасць з Брэста 2012 трапіць у Брэст 1941. Вуліца Савецкая на некалькі гадзін стала цэнтральнай пляцоўкай гістарычнай рэканструкцыі апошняга перадваеннага вечара. Тэхніка ваеннага часу, у ёй салдаты і дзяўчаты па даваеннай модзе. Калона з дэкараваных машын узору 30-х-40-х у суправаджэнні удзельнікаў рэканструкцыі прайшла па вуліцы Гоголя і накіравалася на Савецкую. Машына часу працягнула працаваць на Брэсцкім Арбаце. 21 чэрвеня ў Брэсце заўсёды асаблівая атмасфера. Тут у адзін вечар сустракаецца гісторыя і сучаснасць, каб цанілі і помнілі здабытыя мір і спакой. Суть реконструкции – напомнить людям о тех страшных событиях, которые были 71 год назад. Как страшно было здесь, в городе Бресте. Нам, брестчанам, как никому, эта дата очень важна. Поэтому мы чтим нашу память, чтим нашу историю. Тых, хто лічыць сваім святым абавязкам прыехаць у Брэст у гэтую скорбную дату пачатку Вялікай Айчыннай вайны нямала. Пецярбуржец Мікалай Беляев пра свае фронтавыя дарогі можа расказваць доўга. У свае амаль 90 ветэран палічыў, што ў гэтыя знамянальныя дні абавязкова павінен быць у Брэсце, на зямлі абаронцаў Брэсцкай крэпасці. У руках былога камсорга копія таго самага сцяга перамогі, што 30 мая 45-го яго аднапалчане устанавілі на Рэйхстагу. Брест – это та героическая крепость, с которой началась наша не только война, но и победа. Брестская крепость, бойцы ее, защитники Брестской крепости, своим мужеством, своей преданностью, героизмом дали пример всей Красной армии. Каб узнавіць у памяці старэйшага пакалення і адчуць сённяшняму, у Брэст з'ехаліся 500 прадстаўнікоў ваенна-гістарычных клубаў з 7 краін свету. У іх ліку Польша, Францыя, Аўстрыя і Англія. Людзі ў Великабрытаніі забылі пра тое, што для іх зрабіў Савецкі Саюз. Яны думаюць, што гэта зрабіла Амерыка. Але я хачу спадзявацца, што англічане будуць ведаць, дзякуючы каму скончылася гэтая вайна. Калі я прыеду дамоў, нагадаю, што менавіта Савецкі Саюз выратаваў Великабрытанію. З 2012 у 41 атмасфера руху ў часе перадалася і ў танцы. Танцавалі усе жадаючыя папулярны ў перадваенныя гады вальс. Усё як 71 год назад. Тады ж яны яшчэ не ведалі, што праз лічаныя гадзіны Брэст пераўтворыцца ў сапраўднае пекла, таму што заўтра была вайна. Ірына Нікіціна, Юрый Плінда, абласныя навіны, Брэст.